Паэтычная кніга Міколы Маляўкі «Беражыце шыпшыну» выйшла ў 2013 годзе. У вершах і баладах, што ўвайшлі ў кнігу, жыве памяць аб Вялікай Айчыннай вайне. Сам аўтар амаль не памятае вайны. Ён нарадзіўся ў снежні 1941 года. Аб гэтым ён піша так: «Вайны не помню, кадрыкі адны, бо нарадзіўся ў 41 годзе, калі вайна грымела ўжо на ўсходзе. Я перажыў вайну пасля вайны». Паэт добра памятае пасляваеннае дзяцінства, босае і галоднае, памятае боль і плач тых жанчын, чые сыны і мужы не вярнуліся з вайны. Ён памятае, як снарады і міны ваенных часоў яшчэ доўгі перыяд калечылі людзей. Ён добра памятае таксама, як гінулі яго равеснікі, дарослыя ад мін і снарадаў. Вайна скончылася, але вайна працягвалася. Успаміны Міколы Маляўкі ляглі ў аснову многіх вершаў яго паэтычнага зборніка. Яны аб тым, як трывожнае рэха далёкіх грымотных гадоў адгукаецца ў нашым часе. Аб гэтым і верш «Міна». Я па ягады, мама, і за веснічкі выбег. Страшнаю тэлеграмай днём дакаціўся выбух. Белы тварык у сына, маці ўкленчыла збоку і цалуе пальчыкі, сінія ад чарнічнага соку. Плача сонца ў блакіце, плача пушча старая. Хто забойца, скажыце, хто яго пакарае? Дзе, на якім ён свеце? Скошаны куляю пільнай, ці на пенсіі недзе смокча з унукамі піва? Маці глядзіць на захад, сіл ужо плакаць не мае, сынаў кошык без ягад над зямлёю трымае. Болі памяць аб вайне, гонар за свой народ, што адолеў ворага, любоў да радзімы, вера ў яе светлую будучыню гучыць у вершах Міколы Маляўкі. У канцы зборніка, узгадваючы радкі Уладзіміра Дубоўкі, які назваў Беларусь шыпшынаю, паэт звяртаецца да маладога пакалення. Беражыце шыпшыну, нашчадкі, беражыце на шчасце, беражыце як след. Гэта наш запавет.